Я вітаю ўсіх, хто апынуўся побач, вы не пашкадуеце. Сёння кіруемся ў экспедыцыю да паўднёва-ўсходніх межаў краіны. Едзем у Буда-Кашалёўскі раён. Застаецца адно — запрасіць наперад у мінулае. Вось і прыехалі. Канчатковая кропка нашай вандроўкі — вёска ці зараз аграгарадок Губічы. Да раённага цэнтра Буда-Кашалёва 20 кіламетраў, да сталіцы крыху больш за 250. Будзем знаёміцца з мінуўшчынай і сапраўднасцю паселішча. Адзін ідзе, каня вядзе, другі каня вяжа, трэці стаіць пад акошкам, добры вечар кажа, трэці стаіць пад акошкам, добры вечар кажа. Добры вечар, стара маці, дай вады напіцца, эй, кажуць людзі, дочка гарна, дай хоць падзівіцца, эй, кажуць людзі, дочка гарна, дай хоць падзівіцца. Калина, калина, чубарики, чубчики, калина. Когда песню, привезенную создателями программы «Наперад у минулое», поет молодой автор, это всегда неожиданно, всегда модно. Но когда эту песню исполняет профессионал, это всегда огромное удовольствие. Сегодня именно такой случай. Здравствуй, Надя, я очень рад тебя видеть в этой студии. Ой, здравствуй, Сереженька. Я тоже рада. Ты такой сегодня веселенький, яркий, красивый. Я просто уверен, что сегодняшнюю песню ты сделаешь, как всегда, на высшем профессиональном уровне. Поэтому у меня почти нет к тебе никаких предложений, никаких замечаний, я думаю, тоже не будет. Я полностью полагаюсь на твой профессионализм, на твой прекрасный голос. Ну, надо, наверное, сразу попробовать. Надя, давай попробуем, пожалуйста, с первого куплета. Ты прислушаешься к песне, поймешь, какую ты роль будешь играть в этой песне. Я сделаю для себя какие-то технические пометки. Мінуў пэўны час ад нашага падарожжа ў вёску Губічы. Сёння збіраемся ў мінскай студыі, каб разам аднавіць уражанні ад фальклорнай экспедыцыі на вяселле. І, натуральна, будзем нанова адраджаць даўнішнюю народную песню. Гэтым разам з кампазітарам Сяргеем Сухамліным і спявачкай Надзеяй Мікуліч. Надзея Мікуліч – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь, спявачка, кампазітар. Падчас навучання ў Гродзенскім музычна-педагагічным вучылішчы выступала ў жаночым ВІА «Чараўніцы». З 1972 па 80 удзельніца першага складу «Верасоў». Зараз займаецца сольнай кар'ерай. Ой, девки, девки! Идут, идут, идут гости. Цыгане стояли, цыгане стояли, я думала, цыганочка молода, я думала, цыганочка молода, цыганочка молода. Добрый день, вашу хату! Добрый день! Наш хлеб, ваша водица. Вось наш гарный хлопец. Ой, да и гарный. А где ваша девица? Вот наша донька, вот. Ой, який у меня хлопец. Под ним Конік грае, як соколик Да, лятае. мы бачым, Не хлопец. глядзіце, што малаваты. Такі ён малаваты. Зато ўсё ў яго і швец, і жнец, і на дудзе іграе. Ох, Наша молодая, як ластаўка, а ваш малады, як засланка. А наша молодая, побачте, як сир біла, а ваш, як той пень горелий. А мы па-ранейшаму ў вёсцы Губічы Буда-Кашалёўскага раёна. Са старажытных часоў дайшла да нас наступная легенда. Неяк у даўніну на месцы, дзе раскінулася вёска, быў густы лес. Недалёка рака Днепр, дзе кішма кішэла рыба. Спадабалася гэтае месца аднаму прышламу чалавеку. Адкуль ён прыйшоў, ніхто не ведае. Быў ён прыгожы і статны, а звалі яго Губ. Ён раскарчаваў месца і пабудаваў сабе хаціну. Праз некаторы час далучылася да яго шмат людзей, і на гэтым месцы было ўжо цэлае паселішча Губічы. Варта асабліва зазначыць, што зазвычай вясельныя гулянні заканчваліся менавіта маскарадам, жартоўнымі дзеяннямі, якія называліся цыганы. Хлопцы перапраналі ў нявесту, дзеўку ў жаніха. Іх і жанілі ў трэці дзень. Мы вернемся ў Губічы адразу пасля таго, як пацікаемся справамі ў студыі гуказапісу. Нагадаю, тут нанова аздабляюць старажытную песню кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка ды музыкант Надзея Мікуліч. Там дзяўчына гуляла, там дзяўчына гуляла, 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 чубарыкі, чубчыкі гуляла. Ага, спасибо. Надя, ну, мне кажется, по тональности все нормально. По тональности, да. По исполнению, ну, мне кажется, что лучше тебя все равно не знает, как исполнить эту песню никто, поэтому я полностью доверяюсь тебе. Ну, ты видишь, как мне всегда легче, когда мне кто-то что-то подсказывает, какие-то замечания. Хорошо, подсказываю тебя. Полагайся на свой профессионализм, полагайся на свое профессиональное чутье, на свое сердце, и песня споется именно так, как она должна быть. Надя, хорошо, тогда давай попробуем еще раз первый куплет и с переходом на припев. Спасибо, Сережа. Поехали. Будем, давай, свашка. Йоу, нашей молодой, дай дружка Ира, каб яна ласкава была, да до нас прибыла, да что-нибудь молодым да и пожадала. Дарую маладой буракоў, каб яна не любіла чужых мужыкоў. О, это добрый подарунок, добрый. Да еще и дружка Наташа, каб яна ласкава была, так нам прибыла, да что-нибудь им подаровала А молодым. я дарую дров паляницу, чтоб молодая не валяла дурницу. О, это тоже добрый подарунок. О, а я же еще у меня свашка, каб яна ласкава была. Дай, до нас прибыла. Да что Ой, я мои хоть и детки подаровала. дороженькие, дарую вам, детки, меди, жмени две, чтоб дети были як медведи, вот такие, как моя невесточка, гарная. О, а я же у нас еще сват. Как он ласково прибыл до нас, да что-нибудь и молодым и подарил. А я дарую молодым поленом, каб молодый поцеловал молодой колено. Ой, это добрый подарунок. Ай, кусается. Ой, так это ж добрый только что кусается со своими зубами, значится. Дык вось працяг легенды пра прышлага чалавека Губа, які заснаваў тут вёску. Акрамя палявання і рыбалоўства, пасяленцы займаліся яшчэ і другім рамяством – рабавалі купцоў. Усе акалічнасці спрыялі гэтай справе. У той час рака Днепр рабіла зігзаг, а левы бераг яе цесна абступаў лес. Для банды Губа гэта было выгадна, бо калі плылі купцы з таварам на поўдзень, то мусілі ў гэтым месцы замаруджваць хаду. Вось тут і сустракалі іх хлопцы Губа. Альбо давайце ясак, даніну, пошліну, альбо мы вас заб'ем. Калі хто не пагаджаўся, то даходзіла да бітвы і забойства. Па гэтым паданні вось такія ваяўнічыя продкі былі ў губічан. А еще ж у нас и е баба Зина, каб яна ласкава была, да до нас прибыла, да что-нибудь и подаровала молодым. А я вам дарую, мои хорошие, рубель, каб вы купили корабель. У день катались, а в ночь влюблялись. О, добрый подарунок. Ну, а я дарую клубок ниток, каб жених на чужие лытки-то не заглядывал, а на свои лытки глядел. Тетка Валя, каб яна ласкава была, так нам прибыла, да что-нибудь молодым и подаровала. А я дарую березовую рощу, чтоб зять поцеловал тещу. Ой, зятек. Ой, да-да. Ой, зятек, зятек. Под березовой рощей. Ой, под березовой рощей. Ай. Ой. Ну, каравай поделили, дай горка, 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 горка. Бачь, какая соромливая у меня дочка. Ой-ой-ой, я воспитала такую. Горка. О. Ивана Купала, я всю ночку не спала. Ой, оженьки, ой, ой, я всю ночку не спала. Я всю ночку не спала. Двух сыночков родила. Ой, Лешеньки, ой, ой, двух сыночков родила. Двух сыночков родила. Сама имя им дала. Вяртаемся ў мінскую студыю. Дарэчы, апроч маладых пераапраналіся ў адметных персанажаў і госці вяселля. Асноўнымі героямі былі цыганы, яўрэі, салдат, доктар ды іншыя. Вясельнікі хадзілі па хатах, збіраючы пачастункі, грошы, варажылі, арыштоўвалі, лячылі, кралі курэй, парасят і ўсё здабытае неслі ў хату, дзе гулялі вяселля. Нам жа самы час пацікавіцца, якімі здабыткамі могуць пахваліцца Сяргей Сухамлін і Надзея Мікуліч. Чубарики, чубчики, калина, чубарики, чубчики, калина, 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 там девчина гуляла. Отлично, Надя. Спасибо большое. Да. Тоже. А вот скажи, пожалуйста, попробовать где-нибудь добавить, может быть, подпевки какие-нибудь, украсить припев. Ну, это на твое усмотрение. Хорошо, спасибо большое за предложение. Надя, все твои предложения принимаются сразу и во веки веков на ура. Поэтому, конечно, я постараюсь здесь подпеть. Хорошо, давай ты сначала споешь основную партию, а потом я спою что-нибудь, что могло бы... Украсить. Хотя украсить его невозможно. Да ладно тебе, Сережа. Я буду пытаться изо всех сил. Спасибо. Давай попробуем второй куплет. Первый куплет и припев у нас удачны. Я думаю, здесь мы также оставим место для коллектива. Розы зашумели, ветер повеял, меня мамочка не била, а сами слезы льются. Льются, льются мои слезы, да навек не уймутся. Не уймутся. А я калиночка унесла, заломала. Заломала Люба, а я дружиночка, а мне свет завязала. Завязала кривона, а я калиночку, озломлю, да покину. Покину нелюбую дружиночку, полюблю, да не кину. Як распавядаюць, да нядаўняга часу на тэрыторыі вёскі знаходзіліся могілкі. Мноства невялікіх курганоў, зарослых алешынай. У 1968 годзе па запрашэнні настаўніцы мясцовай школы у Губічы нават прыязджалі навукоўцы з Акадэміі навук Беларусі. Пры раскопках курганоў каштоўнасцяў знойдзена не было, але выявілася, што пахаванні адбываліся 400 гадоў таму. Ох, юшки ж нахлябалась, да так скакать захотелось. А ну давайте скакать будем. Я про то я тоже с Вашкой. Давайте, заиграем. А я на курах была, напилась, наелась, а я горошку заиграла, петь не захотелось. Белорусы мы такие, мы ж нигде не пропадем, сало с бульбой мы. А мы зноўку робім крок з мінулага ў сапраўднасць, з жартоўнага карнавальнага вяселля ў рэчаіснасць. Варта зазірнуць у студыю гуказапісу, паназіраць за працэсам пераўвасаблення старажытнай народнай песні, намаганнямі кампазітара Сергея Сухомліна і спявачкі Надзеі Мікуліч. На дорожку кидала, на дорожку кидала, казаченька молодой, ты возьми меня с собой. Все очень здорово, и даже я придумал бэки. Когда ты пела, я придумал, какие здесь нужно бэки спеть, для того, чтобы немножко поддержать саму канву песни. Ну, я правильно поняла? Вот Надя, давай вспомним. Как у Листа, быстро, потом еще быстрее, потом максимально быстро. Так и здесь. У нас было лирично, потом еще лиричнее, а теперь еще максимально лиричнее, насколько возможно, вот эти финальные строчки. И мы уйдем на финал этой песни, хорошо? Што ж, бадай на сёння наша місія выкананая. Завершылася вяселле ў Губічах, набыла новую вакальна-музычную форму народная песня. Слухаем «Што й у лузе каліна» ў выкананні Надзеі Мікуліч і сустракаемся праз тыдзень. Як заўжды, у нас багата чаго вам паказаць. Убачымся! Што ў лузе каліна, што ў лузе каліна, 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 каліна. Там дзяўчына гуляла, там дзяўчына гуляла, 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 чубарыкі, чубчыкі гуляла. Чубарыкі, чубчыкі, каліна, чубарыкі, чубчыкі, каліна, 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 там дзяўчына гуляла. Цвет каліну ламала, цвет каліну ламала, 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 чубарыкі, чубчыкі ламала, на пучочки вязала, на пучочки вязала, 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 чубарыкі, чубчыкі вязала, чубарыкі, чубчыкі, каліна, чубарыкі, чубчыкі, каліна, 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 там дзяўчына гуляла. На дорожку кидала, казаченька кликала, казаченька молодой, ты возьми меня с собой. Чубарыкі, чубчыкі, каліна, чубарыкі, чубчыкі, каліна, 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 там дзяўчына гуляла. Каліна, каліна, там дзяўчына гуляла.